Вы глядзіце і слухаеце канал «Гісторыя на свабодзе». З Прагі вас вітае Сергей Абламейка. Што штурхала беларусаў міжваеннай Польшчы на працоўную эміграцыю ў Эстонію і Латвію? Як ім там жылося? Ці змаглі яны стварыць у тых краінах свае нацыянальныя і земляцкія арганізацыі або далучыліся да ўжо існуючых? Пра гэта і пра шмат што іншае мы пагаворым з беларуска-польскім гісторыкам, прафесарам Варшаўскага універсітэту, аўтарам кнігі «Працоўная эміграцыя з Польшчы ў Латвію і Эстонію ў 1928-39 годах» Юрыем Грыбоўскім. Добры дзень, Юрый. Добрый дзень, вітаю. Давайте спачатку акрэслім умовы жыцця беларусаў у заходняй Беларусі, у міжваеннай Польшчы. І прычыны, якія гналі людзей выязджаць з бацькаўшчыны. Іншымі словамі, як жылося і працавалася беларусам у міжваеннай Польшчы? Каб зразумець сутнасць гэтага пытання, гэтай справы, мы павінны зірнуць на гэту з'яву крышку шырэй. Я нагадаю, што мы гаворым пра міжваенны час, калі заходняя Беларусь была часткай польскай дзяржавы, і адпаведна ўсе тыя працэсы сацыяльна-эканамічныя, якія назіраліся ў міжваеннай Польшчы, яны таксама тычыліся і заходняй Беларусі, былі фактычна часткай вось гэтай заходнебеларускай рэчаіснасці. А ў Польшчы пытанне беспрацоўя на той час стаяла вельмі востра. Назіралася такая, нетыповая, як на наш час, нетыповая, тады гэта, на жаль, было часткай паўсядзённасці, такая з'ява, як непатрэбныя людзі. Гэта значыць, тыя людзі, якія уваходзілі ў сваё сталае жыццё, але не маглі знайсці свайго месца ў гэтым жыцці, не маглі знайсці сабе працы, не маглі забяспечыць сабе матэрыяльнага быту. І адзіным выйсцем, альбо адным з нешматлікіх выйсцяў, якія мелі гэтыя людзі, гэта была менавіта эміграцыя. Чаму? Таму што краіна была вельмі кепска, была толькі ў нязначнай ступені прамысловаю. Вялікіх гарадоў не было, як такіх, і вось гэтага адтоку альбо уцёку сялян у горад таксама не назіралася ў такім маштабе, якім было патрэбна. І таму эміграцыя была такой неабходнасцю, як кажуць, жыццёвай. Польскія ўлады добра разумелі гэту сітуацыю, спрабавалі яе неяк выправіць, але ўсё ж такі нічога іншага, акрамя эміграцыі, на той час не знайшлося. І таму палітыка польскай дзяржавы, яна характарызавалася як вельмі праэміграцыйная. Ствараліся добрыя ўмовы для таго, каб чалавек мог паехаць на працу за мяжу. Таму нас не павінна здзіўляць, што ў міжваенны перыяд з міжваеннай Польшчы выехала больш як 2 мільёны асоб, палова з іх альбо каля паловы з іх выехалі назаўсёды. Яны ўжо на бацькаўшчыну не вярнуліся. А вось у выпадку заходняй Беларусі, якая была, нагадаю, часткай Польшчы, сітуацыя была яшчэ горшай. Чаму? Таму што гэты рэгіён, ён належаў да найменш развітых у сацыяльна-эканамічным сэнсе. Гэта былі адсталыя ускраіны, якія ў асноўным утрымліваліся за кошт сельскай гаспадаркі. Заходнебеларуская вёска была перанаселеная, уся краіна была перанаселеная, але не ў такой ступені, як заходняя Беларусь была перанаселеная. Як я ўжо сказаў, у рэгіёне адсутнічалі вялікія прамысловыя цэнтры, уцякаць не было куды. Зямлі не было. Самае галоўнае, што з чаго сялянін можа утрымлівацца, за кошт чаго можа жыць, безумоўна, з працы уласных рук, апрацоўваючы уласны надзел. Але зямлі не хапала, гаспадаркі сялянскія былі маленькія, сем'і вялікія. Бацька думаў пра тое, каб забяспечыць кожнага сына нейкім надзелам, таму мусіў тое, што той маленькі кавалак зямлі, якім ён валодаў, мусіў раздаць яшчэ паміж 3-4, 5, можа больш сынамі, таму што сем'і былі тады вельмі вялікія. І вынік быў такі, што без эміграцыі фактычна цяжка было праіснаваць, таму сяляне ахвотна пагаджаліся на эміграцыю, бо ведалі, што гэта дае ім хоць нейкі шанец на існаванне. Вось такая, трошкі сумная карціна атрымліваецца, але тым не менш яна была рэчаіснасцю у той час.
Ну вось, а мы говорим про эміграцыю менавіта ў Латвію і Эстонію, бо вы напісалі пра гэта кніжку. Як прымалі беларусаў у Латвіі? І от дзе і як прыезджыя беларусы працавалі ў той краіне? Найперш, я хацеў бы яшчэ адказаць на такое пытанне, чаму менавіта Латвія і Эстонія з'яўляліся вельмі прывабнымі для беларускага, заходнебеларускага работніка. Ну, тут гаворка ідзе перадусім у блізкасці, безумоўна, блізкасць мяжы, правда, да Латвіі, а таксама у пэўным сэнсе да Эстоніі. Вось гэта была асноўная прычына, чаму менавіта гэтыя дзве балтыйскія краіны яны карысталіся вялікім попытам, так бы мовіць, вялікай цікавасцю з боку заходнебеларускіх работнікаў. У той час, калі ў Польшчы назіралася перанаселенасць і было шмат беспрацоўных, то якраз такі вось у балтыйскіх краінах, у Латвіі і Эстоніі мы назіралі адваротныя працэсы. Там, наадварот, не хапала працоўных рук, і эстонцы, а перадусім латышы, яны ахвотна адчынялі свой рынок працы для іншаземных работнікаў. Латвія адной з першых краін гэта зрабіла яшчэ ў 28-м годзе, калі пачала запрашаць да сябе работнікаў з Польшчы. Дасюль там працавалі ў асноўным літоўскія работнікі, і яны стваралі асноўную, калі можна сказаць, канкурэнцыю для польскіх альбо заходнебеларускіх работнікаў. Таму, калі пачалі прыязджаць польскія грамадзяне, то адразу як бы пачалося такое змаганне за працоўны рынок. Гаворка ідзе пра сельскагаспадарчы рынок, таму што працоўная эміграцыя ў Латвію і Эстонію, яна мела характар менавіта сельскагаспадарчы. Туды ехалі людзі, якія хацелі працаваць у сельскай гаспадарцы. І калі казаць паводле нейкага такога сацыяльнага складу, то у гэтай эміграцыі пераважалі жанчыны. Жанчыны ва ўзросце ад 18 до 24-25, можа, гадоў, якія яшчэ не былі абцяжаранай сям'ёй, якія ехалі, каб трошкі падпрацаваць і вярнуцца да хаты, што вельмі істотна, таму што мы маем дачыненне ў выпадку вось гэтай эміграцыі з эміграцыяй сезоннай. Гэта значыць, калі людзі выязджалі толькі ў той перыяд, калі распачыналіся сезонныя працы, там недзе на пачатку весны, а напрыканцы восені вярталіся. Праўда, з цягам часу гэтая эміграцыя ў Эстонію і Латвію траціла свой першапачатковы вось гэты сезонны характар. Гэта значыць, што штораз больш людзей вырашаліся там застацца надаўжэй, а нават назаўсёды. Гэта значыць, што там былі добрыя ўмовы у параўнанні з тымі ўмовамі працы, якія панавалі на бацькаўшчыне. І ў сувязі з гэтым ахвотных паехаць у Эстонію, у Латвію было вельмі шмат. Дайшло да таго, што акрамя арганізацыйнай вось гэтай такой арганізаванай эміграцыі адбываўся нелегальны міграцыйны рух з тых памежных паветаў, напрыклад, Дзвінскага павету ці Свянцянскага павету. Людзям было блізка, яны парушалі мяжу, пераходзілі туды, каб працаваць нелегальна, але нават гэта давала ім пэўную палёгку, пэўную магчымасць нешта зарабіць. Вы запыталіся, як іх прымалі і куды яны прыязджалі. У асноўным трэба сказаць, што калі гаворка ідзе пра Латвію, то большасць работнікаў кіравалася ў так званую балтыйскую частку Латвіі, гэта значыць гістарычную Курляндыю альбо Інфлянты, можа часткова таксама ў Земгалію. Куды не ехалі, гэта ў Латгалію, тому што ў Латгаліі сітуацыя нагадвала сітуацыю на бацькаўшчыне. Там таксама была перанаселенасць, шмат было беспрацоўных, таму Латгаліі там зрабіць было немагчыма. А вось туды, глыбей у краіну, там, калі ласка, там узровень жыцця быў значна лепшы. Грамадзяне, паколькі заходнебеларускія работнікі, яны былі ўсё ж такі прыязджалі з Польшчы, з'яўляліся польскімі грамадзянамі, то і ўспрымаліся латвійскім грамадствам менавіта як палякі. Так, там толькі пазней уже латышы пачалі заўважаць, што сярод гэтых палякаў шмат не палякаў. А насамрэч, калі казаць пра колькасць, то вось з 28-го года па 39 год у Латвію выехала, легальна, я падкрэслю, выехала каля 100 тысяч работнікаў з Польшчы. З іх недзе 80-85% складалі менавіта жыхары двух паўночна-заходніх ваяводстваў, Віленскага і Наваградскага. А лідарамі у гэтым, так бы мовіць, у гэтай укладанцы былі 4 паўночныя паветы, у тым ліку Свянцянскі, Браслаўскі,
Вілейскі і Дзейсненскі. Вось адтуль ехала найбольш. Чаму? Ну, бо я ўжо сказаў, было блізка. Работнікі, якія прыязджалі ў Латвію, ці работніцы, яны рабілі рознае ўражанне на мясцовым насельніцтве. Мясцовае насельніцтва ведала, што гэта прыехалі людзі, якія прыехалі працаваць, цяжка працаваць. Вось, таму стаўленне да іх таксама было адпаведным. А вось што казаць, калі казаць пра тое, як выглядала Латвія ў вачах гэтых работнікаў, то пра гэта можна напісаць, я вас запэўніваю, асобную працу, таму што людзі, якія дасюль не выязджалі са сваёй роднай вёскі, ніколі не пакідалі сваёй маленькай бацькаўшчыны, яны апынуліся ў іншым свеце. Ўсё ж такі гэта іншая краіна, іншая культура, іншая мова, іншая рэлігія. І гэта рабіла вялікае ўражанне на гэтых работніках. Тыя, хто вяртаўся з Латвіі, яны намагаліся потым пераймаць нейкія звычкі, вучыцца ад латышоў. Таму што ўзровень сельскагаспадарчай культуры ў Латвіі, в Эстоніі таксама быў значна вышэйшы, чым у Польшчы, асабліва ў заходняй Беларусі. Я тут, можа, прывяду такі цікавы прыклад. Мельхіор Ваньковіч, вядомы журналіст, рэпартажыст польскі, ён напярэдадні Другой сусветнай вайны ездзіў уздоўж польска-савецкай мяжы. І вось ён апісвае сітуацыю. Кажа, бачу на полі мужикоў, якія косяць збожжа. Але што цікава, менавіта косяць збожжа косамі, а не жнуць сярпамі, як раней. Пытаюся, хлапцы, што здарылася? Чаму не карыстаецеся сярпамі? А яны кажуць, мы паразумнелі, мы былі ў Латвіі, мы бачылі, што там ніхто ўжо сярпа гэтага архаічнага не ўжывае, усе карыстаюцца касой, бо гэта іншы наклад працы, і вынікі, адпаведна, іншыя. Таму гэта адзін з шматлікіх прыкладаў, які можна прыводзіць, які сведчыць аб тым, што сапраўды знаходжанне ў Латвіі пашырала і жыццёвыя, і прафесійныя гарызонты тых, хто туды выязджаў. Ну і тады тое самае пытанне пра Эстонію. Былі там нейкія іншыя аспекты, як прымалі беларусаў в Эстоніі, это таксама былі сельскагаспадарчыя працы сезонныя? У асноўным так, сітуацыя была вельмі падобная, але разам з тым існавала пэўная адметнасць, пэўная спецыфіка. Перадусім, спецыфіка, калі казаць пра геаграфію польскіх работнікаў. Як я сказаў, у Латвіі недзе сярод гэтых 100 тысяч 80-85% складалі жыхары заходняй Беларусі. А калі казаць пра тых, хто выязджаў у Эстонію, то там усе 100% складалі жыхары двух ваяводстваў, Віленскага і Наваградскага. І таму, адпаведна, там адсотак беларусаў таксама быў вышэйшы, чым тых, хто выязджаў у Латвію. Таксама спецыфіка Эстоніі было тое, што Эстонія толькі ў 1937 годзе, гэта уявіце сабе, праз 9 гадоў пасля таго, як гэта зрабіла Латвія, эстонцы адчынілі свой рынок працы і фактычна заходнебеларускія работнікі яны не мелі канкурэнцыі. Калі у Латвіі яны мусілі спаборнічаць, змагацца за месцы працы з літоўцамі, якіх было багата спачатку, потым яны іх выціснулі. Але у Эстоніі, то там увогуле польскія сельскагаспадарчыя эмігранты былі першымі іншаземцамі, хто прыехаў у гэту краіну. І гэта мела свой уплыў таксама на колькасць, таму што калі праз Латвію прайшло, як я сказаў, не менш 100 тысячаў, то за гэтыя 3 гады у Эстонію, даруйце, выехала недзе каля 10, можа нават менш, чым 10 тысяч. Там не было з'явы нелегальнай эміграцыі, не было агульнай мяжы, таму не было як туды уехаць. Але было спаборніцтва паміж латвійскімі і эстонскімі працадаўцамі. Напрыклад, калі цягнікі з Браслава, а Браслав быў такой памежнай кропкай, адкуль выязджалі ўсе гэтыя цягнікі ў Балтыю, то, напрыклад, калі ехаў цягнік з Браслава праз Дзвінск, то былі такія выпадкі, калі проста латышы, латвійскія фермеры выходзілі, карыстаючыся тым, што цягнік спыняўся, там рабіў нейкія пастоі такія паўгадзінныя ці гадзінныя, то латышы проста заходзілі ў вагоны і намаўлялі гэтых работнікаў, каб яны не ехалі далей у Эстонію, маўляў, у нас лепшыя умовы, лепшая праца, лепшыя грошы, навошта вам так далёка ехаць, вось, выходзьце, хадземце, падпішам кантракт працоўны і будзе па справе. Вось гэта калі казаць пра такую адметнасць сітуацыі датычна міграцыйнага руху у Эстонію.
Давайте цяпер пагаворым пра тое, ці стваралі прыезджыя беларусы ў Латвіі і Эстоніі нейкія свае, хаця б часовыя нацыянальныя ці зямляцкія суполкі, або ці мелі яны кантакты з тымі іх суродзічамі, якія стала жылі ў Латвіі і Эстоніі. Бо гэта цікава, як гэта адбывалася, ці былі ў гэтых кантактах свае поспехі ці праблемы. І таксама цікавае пытанне, ці вялася сярод прыезджых беларусаў нейкая культурная асветная праца? Ну, хацелася б на гэта пытанне хацелася б адказаць так, але прынамсі на першую яго частку, праўда. Ну, але на жаль, чагосьці такога не было. Ну, тут трэба разумець, што пераважную большасць гэтых эмігрантаў складалі людзі малапісьменныя альбо цалкам непісьменныя, якія не прыехалі, каб у турыстычных мэтах, так, каб глядзець, як выглядае краіна, каб браць удзел у нейкай грамадскай культурнай дзейнасці. Асноўнай мэтай, адзінай бадай што мэтай гэтых людзей было гэта зарабіць сабе на жыццё. Цяжка працуючы, працаваць даводзілася вельмі цяжка. Людзі працавалі нават на выходных, маглі не працаваць, але працавалі на выходных у суботу, нядзелі, таму што тады падвойная аплата была. І вось гэта як бы сведчыць пра прыярытэты гэтых людзей. Яны ехалі, каб зарабіць. Ім не было часу, па-першае, не мелі часу, а па-другое, не мелі жадання ўдзельнічаць у нейкай там зямляцкай, культурніцкай нейкай працы. Праўда, былі, як мы ведаем, у Латвіі мясцовыя беларусы, дзейнічалі на той час беларускія культурна-асветніцкія розныя арганізацыі. Але трэба сказаць, што спачатку стаўленне вось гэтых мясцовых латвійскіх беларусаў да тых беларусаў, якія прыязджалі у якасці сельскагаспадарчых работнікаў, стаўленне было халодным. Спачатку увогуле яны не заўважаліся, што там могуць быць іхныя суайчыннікі, іхныя родзічы. Ну і, напрыклад, беларуская прэса пісала, што вось польскія работнікі прыедуць, забяруць працу нашым работнікам, так, не трэба тут іх пушчаць сюды. Але праз нейкі час ўсё ж такі мясцовыя беларускія дзеячы пачалі заўважаць, што сярод тых палякаў шмат не палякаў і перадусім багата беларусаў. І таму спробы нейкага кантакту былі. Напрыклад, вядомы такі грамадска-палітычны дзеяч і настаўнік беларускі ў Латвіі Сергей Сахараў, ён апісваў на старонках газеты «Беларуская школа» ў Латвіі свой досвед сустрэчы з групай беларускіх работніц пастаўшчыны. Ён запісаў іхную гаворку, ён цікавіўся ў першую чаргу, як яны размаўляюць, іхнымі звычкамі. Ось, і ён так з гонарам пісаў, што вось гэтыя людзі прыехалі да нас працаваць, бо на бацькаўшчыны для іх працы няма. Але гэта былі такія эпізоды, адзінкавыя выпадкі. Беларусы, я нагадаю, што якія прыязджалі, яны былі польскімі грамадзянамі. Яны нават па закону не мелі права, не мелі магчымасці удзельнічаць у дзейнасці нейкіх латвійскіх арганізацый, напрыклад, беларускіх арганізацый беларускай меншасці ў Латвіі. Гэта было нават, не тое, што непажадана, гэта было забаронена. Адзіны, хто рабіў спробы неяк уцягнуць гэтых эмігрантаў у культурна-асветную працу, гэта была польская дзяржава, таму што гэтыя людзі знаходзіліся пад апекай польскіх дыпламатычных прадстаўніцтваў, а было консульства ў Рызе, было консульства ў Дзвінску. І там гэтыя эмігранты, калі мелі нейкія праблемы, не ведаю, трэба было памяняць пашпарт, альбо яны згубілі пашпарт, альбо яшчэ нешта, то яны звярталіся за такімі паслугамі. Ну і вось дыпламаты таксама мелі заданне апекавацца імі, гэтымі людзьмі, не толькі вось у такіх справах, але таксама праводзіць сярод іх нейкую і культурніцкую, нацыянальна-культурніцкую дзейнасць, напрыклад, захвочваць іх, каб яны падпісваліся на мясцовую польскамоўную газету «Наша жыцце», якое выходзіла на той час у Рызе. Але зноўку ж вынік быў невялікі, я б сказаў, сімвалічны, бо гэтыя людзі не ангажаваліся ні ў дзейнасць польскіх культурна-асветных арганізацый, ні беларускіх. Яны прыехалі дзеля таго, каб працаваць і зарабляць, а не дзеля таго, каб, як ім здавалася, марнаваць час удзелам у нейкіх яшчэ культурна-асветніцкіх тут мерапрыемствах. Цікавым аспектам гэтай эміграцыі з'яўляецца уплыў знаходжання у Балтыі, у Латвіі, Эстоніі на
паводзіны, маральнае аблічча гэтых работнікаў, у першую чаргу работніц, бо я нагадаю, што ўсё ж такі большасць складалі маладыя жанчыны. Ну, гэта з'ява эміграцыйная, яна была прадметам пільнай увагі як з боку мясцовых журналістаў, так і палітыкаў. Аналізавалі гэту сітуацыю як латышы, эстонцы, так і аналізавалі і польскія палітыкі. Ну і з пункту гледжання польскай дзяржавы часамі было больш шкоды, чым карысці. Напрыклад, выступала такая з'ява, як нешлюбныя дзеці. Гэта была праблема, таму што шмат вось гэтых работніц, яны там у выніку нейкіх сітуацый такіх кароткачасовых былі цяжарныя, зрабіліся цяжарнымі, і потым трэба было нешта гэтым зрабіць, так. Ну і у першыя гады польскі кансулат у Рызе, ён апекаваўся гэтымі немаўлятамі, якія нараджаліся, каб маці маглі ў гэты час працаваць. Але потым, у рэшце рэшт, усвядомілі сабе, што кошты ўтрымання гэтых дзетак вельмі высокія, таму быў арганізаваны такі рух на бацькаўшчыну. Так, ось гэта такі цікавы вельмі аспект. Ну, яшчэ з цікавых такіх аспектаў магу яшчэ нагадаць ці ўзгадаць пра, напрыклад, тое, як работнікі ўзаемадзейнічалі з мясцовым насельніцтвам, правда. Вось напрыканцы 30-х гадоў, здаецца, у 38-м годзе нават была скарга польскага пасольства у Міністэрства замежных спраў Латвіі. Чаму? Таму што быў пастаўлены такі спектакль «Мост зламаных сэрцаў», і ў гэтым спектаклі з'явіўся вобраз, ён быў другапланавы, але тым не менш ён з'явіўся. Вобраз вось гэтага сельскагаспадарчага работніка, мяркуючы па імі, якое ён насіў, гэта быў недзе якраз такі вось жыхар заходняй Беларусі. Ну і там ён быў прадстаўлены так не ў вельмі добрым святле, як чалавек, які не ведае мясцовай мовы, там утрапляе ў розныя недарэчныя такія сітуацыі. Ну і польскі бок пагражаў, што калі гэты спектакль не знікне з рэпертуару, то Польшча проста перагледзіць сваю міграцыйную палітыку ў дачыненні да Латвіі і перастане высылаць ёй сваіх работнікаў. Ну, латышы былі вымушаны падпарадкавацца. Бачыце, якая вялікая залежнасць была латвійскай сельскай гаспадаркі ад замежных працоўных рук, асабліва вось з гэтых, калі казаць пра польскіх работнікаў. Але наогул трэба адзначыць, што работнікі з заходняй Беларусі, яны карысталіся даволі высокім аўтарытэтам латвійскіх і эстонскіх працадаўцаў. І адны і другія хвалілі менавіта вось гэтых жыхароў заходняй Беларусі. Яны казалі, што гэта людзі, якія прызвычаены да цяжкой працы, якія не грэбуюць гэтай працаю. Рэдка здараліся сітуацыі, калі яны зрывалі працоўныя кантракты, напрыклад, датэрмінова. З іх боку было мала скаргаў. Наогул яны вельмі добра працавалі і знаходзілі адзіную мову з працадаўцамі. А вось, напрыклад, у адрозненні ад іх работнікі з іншых частак даваеннай польскай дзяржавы такім аўтарытэтам не карысталіся, таму што сярод іх назіраўся значна большы адсотак асоб, якія зрывалі працоўныя кантракты, якія не вытрымлівалі працоўнай дысцыпліны. Сярод іх былі, напрыклад, жыхары пазнаншчыны, якія раней працавалі ў Нямецчыне, яны прызвычаіліся да тых працоўных стандартаў, якія панавалі ў Нямецчыне, і чакалі ад латвійскіх і эстонскіх латвійскіх працадаўцаў таксама такіх стандартаў, а іх не было. І тут з'яўляліся розныя праблемы у взаемаадносінах паміж работнікам і працадаўцам. І як склаўся лёс гэтых працоўных мігрантаў з заходняй Беларусі ў Латвіі і Эстоніі пасля пачатку Другой сусветнай вайны ў 1939 годзе?
можна вылучыць дзве групы. Гэта тыя, хто вярнуўся на радзіму, на бацькаўшчыну, і пры тым, што яны вярталіся ўжо ў іншую краіну, вярталіся ўжо не ў Польшчу, а, як мы ведаем, у Савецкі Саюз, альбо у Савецкі Саюз, так, гэта казаць, калі казаць вось першыя месяцы пасля пачатку Другой сусветнай вайны. Каб вярнуцца, патрэбна было аформіць адпаведныя дакументы, напрыклад, у савецкім консульстве ў Рызе і Таліне. І багата такіх сведчанняў таго, як людзі сапраўды звярталіся. Ну, яны чым кіраваліся? Вядома, выехалі з радзімы на эміграцыю, каб зарабіць, бо было кепска. Ну і потым разлічвалі на тое, што змянілася сітуацыя палітычная, то можа зменіцца на лепшая сітуацыя эканамічная, і таму многія з іх вось так рабілі. Але шмат хто застаўся. Латвія і Эстонія, але асабліва Латвія стала другой бацькаўшчынай для гэтых людзей. Былі выпадкі, калі яны стваралі сем'і, жаніліся альбо выходзілі замуж, правда, за мясцовых, і у выніку губляліся з нашага далягляду, расплываліся недзе у мясцовым грамадстве, але гэта таксама сведчыць аб даволі добрых здольнасцях да інтэграцыі з той краінай, у якую яны выехалі. Колькасна падлічыць складана. Колькі засталося, колькі выехала, ведаем, што некалькі дзесяткаў дакладна вярнулася на радзіму. Я мяркую, што прыблізна столькі ж і засталося. Некалькі дзесяткаў тысяч, вы хацелі сказаць, так? Некалькі дзесяткаў тысяч, даруйце, так. Дзякуй, Юрый, за гутарку. Дзякуй вам. На сувязі быў беларуска-польскі гісторык, прафесар Варшаўскага універсітэту Юрый Грыбоўскі. У Празе для вас працаваў Сергей Абламейка.